Цікавая навіна. Астраномы ўпершыню атрымалі прамыя сведчанні існавання магнітных палёў у 7 планет за межамі сонечнай сістэмы. З'явіліся дастаткова моцныя доказы, якія дазваляюць не проста меркаваць, а ацэньваць магнетызм планет за дзесяткі і сотні светлавых гадоў ад нас. У даследаванні вывучалі 7 так званых гарачых Юпітараў, велізарных газавых планет, якія круцяцца вельмі блізка да сваіх зорак. Адна іх палова заўсёды павернута да зоркі і моцна разагрэтая, а другая знаходзіцца ў пастаяннай цемры і холадзе. З-за такой розніцы тэмператур на гэтых планетах павінны дзьмуць неверагодна моцныя і хуткія вятры. Але назіранні паказалі нешта дзіўнае. Самыя гарачыя планеты мелі больш павольныя вятры, чым чакалася. Гэта супярэчыла мадэлям атмасферы. Адсюль выснова, што зараджаныя часціцы ў атмасферы тармозяцца магнітнымі палямі планет, нібы машына, якая раптам пачынае ехаць супраць моцнага ветру. Для даследавання выкарыстоўвалі найбуйнейшыя тэлескопы свету, у тым ліку знакаміты VLT у Чылі. Па руху атамаў жалеза ў атмасферах планет навукоўцы вымералі хуткасць ветру і знайшлі прыкметы ўздзеяння магнітных палёў. Магнітнае поле абараняе атмасферу ад зорнага выпраменьвання і можа быць адным з фактараў, неабходных для існавання жыцця знаёмага нам тыпу.